Здорово, сябры! І зноў сёння пра спорт. Сёння я покажу вам 6 практыкаванняў на статычных практыкаванняў. Чаму яны класныя і чаму яны важныя? Справа ў тым, што практыкаванні на статыку, то бок, калі вы прымаеце нейкае становішча і не варушыцеся, не прыгаеце, не бегаеце, не адціскаецеся, яны вельмі карысныя тым, што яны прапрацоўваюць глыбінныя мышцы. То бок, у адрозненні ад дынамічных практыкаванняў, калі ты там, напрыклад, прысядаеш, ці адціскаешся, ці пацягваешся на турніках, яны прапрацоўваюць толькі некаторыя валокны вашых мышцаў, а глыбінныя не прапрацоўваюць. Таму тыя, хто займаецца воркаутам, ці спортам, ці баявымі адзінаборствамі, абавязкова пэўны час удзяляюць менавіта практыкаванням на статыку. Але ёсць яшчэ адзін момант, чаму асабіста мне статычныя практыкаванні падабаюцца. Таму што яны вельмі добра прапрацоўваюць волю. Падчас дынамічных практыкаванняў табе неяк прасцей. Ты нешта там валіш, робіш нешта, і это адцягвае твою увагу і займае твои думкі. Тое, як ты менавіта выконваеш рух. А вось калі ты робіш статычнае практыкаванне, ты нічога не робіш. Ты проста стаіш у пэўнай позе і супраціўляешся мышцам, якія кажуць табе: ну расслабься, ну встань. Ну, прыми больш лёгкае становішча, не гвалтуй сябе. І мозг табе таксама кажа: давай, расслабься, хопіць уже сябе істязаць. А ты наадварот сябе, істязаеш, так? Прымушаеш сябе рабіць гэта і стаяць, і вытрымліваць гэты боль у мышцах. І, на мой погляд, гэта вельмі класна трэніруе волю, вытрымку і уменне пераадольваць вось гэтае вось памкненне слабасці, памкненне свайго арганізма, які падказвае табе, што хопіць ужо старацца, хопіць ужо працаваць. І вось сёння, як я ўжо сказаў, пакажу вам 6 практыкаванняў на статыку. Паехалі па чарзе. Першае, самае маё улюбёнае, мусіць, яно называецца поза всадніка. Альбо у традыцыі ўсходніх адзінаборстваў называецца мабу. Зараз я вам ее покажу. Сутнасць у тым, што мы становім ногі троху шырэй за плечы і згибаем іх практычна да таго стану, каб сцёгны былі гарызантальна на падлозе. То бок вось так. Уцягваем абавязкова таз, жопу не адтапырваем і выправляем хребет. Абавязкова, каб спіна была роўная. Не горбіцца нічога, расправляем плечы. Абедзве нагі ступні мусяць быць максімальна паралельныя адзін адной. То бок глядзець прыблізна, ось так вот, ну не прыблізна, а максімальна роўна паралельна в адзін бок. Все, спіна прямая, руки, як вам зручна, можна перад сабой, можна вось так скласці, але я прадпачытаю вось так вот стаяць. І вось такім вось чынам стаім, адчуваем, якая шалёная ідзе нагрузка вось на сцёгны, вось менавіта тут. І стаім, пастарайцеся так прастаяць хаця б 1 хвіліну. Мой асабісты рэкорд у гэтым практыкаванні хвіліна 40 секунд. Гэта не вельмі шмат, аднак я заўсёды гэта рабіў ужо пасля паўнавартаснай трэніроўкі. Таму, магчыма, з нуля, як бы калі больш свежы, адстаяў бы болей. Гэта першае практыкаванне. Наступныя практыкаванні, якія я вам пакажу, яны на прэс. Наступнае я ўжо паказваў у відосе адным у тиктоку. До рэчы, унізе ў апісанні відоса будзе мой тикток, подписывайтесь, кому цікава. Яна называецца планка. Многія яе ведаюць, максімальна проста. Вось так вось становімся, выправляем абавязкова спіну і таз і ногі ў адну лінію і глядзім прямо перед сабой ці прямо уніз. Руки, локти и предплечья должны формировать прямый угол обовязково. То ни уперед не валимся, ни тем больше назад. Вось. Практыкаванне вельмі добра працуе на пресс и на спину. Наступная гэта варыяцыя таго ж самага практыкавання, называется боковая планка, и она прапрацоўвае бакавы пресс. Галоўнае, каб таз не правісаў. І таксама паспрабуйце так пастаяць хаця б хвіліну. Ну і адпаведна на другую руку, у другі бок, каб прапрацоўваўся гэты бок прэса. Гэта трэцяе было. Чацвёртае практыкаванне таксама на статыку, таксама датычна прапрацоўкі унутранага прэсу. Не гэтых ось кубікаў, якія звонку, а унутры. Кладземся на спіну. Троху приподнимаем от земли лопатки и потылицу. И тянем руки вперед перед собой. В той же час поднимаем ноги.
троху літерально на 5-7 см наверх. І ось так. Паспрабуйце таксама хаця б хвіліну для пачатку прастаяць. Дрыжыкі падчас гэтага гэта нармальна. Да таго ж я зараз таксама пасля трэнкі якраз гэтае самае практыкаванне рабіў. Дрыжыкі гэта нармальна, таму што у вас напружаныя мышцы. Пятае практыкаванне прапрацоўвае таксама ногі і таксама часткова прэс. Яно вельмі проста. Вы просто берете, становитеся ровно, берете ногу и выпрямляете ее прямо перед собой. Максимально прямое, колено мусит быть прямое, и стараемся трымать прямый угол. И аналогично на другую ногу. Вось. Ну і апошняе практыкаванне на статыку, яго добра ведаюць усе, хто займаецца на турніках. Гэта стары добры вугалок. Толькі ён робіцца не на брусах, як звычайна, а прямо на падлозе. Яшчэ ў йоге ёсць такое практыкаванне, дакладней асана, называецца брахмачари асана. Вось як яно выконваецца. Садимся прямо, ноги перед собой, руки упираем близу таза. Вось максимально близко до себе. Чем ближе вы до себя поставите, тем простее вам будет робить. И на прямых ногах поднимаемся и стараемся прямой угол ног тримать, можно даже троху повыше. Ступни при этом можно вытянуть, так будет простее. Вось. Ідэальна будзе, калі вы хаця б секунд 30 прастаіце ў гэтай брахмачари асане альбо ў уголке на падлозе. Вось гэтае практыкаванне оно вельмі моцна дае таксама на сцёгны, на прэс і яшчэ і на рукі, на прадплечы і на плечы. Вось такіх вось 6 практыкаванняў, трэніруйцеся дома. Як бачыце, шмат не трэба для таго, каб паляпшаць сваю фізічную форму, знаходзячыся нават у сваёй кватэры. Хтосьці не хоча за каранціну выбегаць на турнікі, калі ласка, у кагосьці няма грошай на спартыўную залю. Галоўнае, каб было жаданне і была воля. Якраз такі менавіта волю вельмі класна трэніраваць статычнымі практыкаваннямі, калі вы робіце іх дома. Самастойна альбо з кімсьці разам. Всё, сябры, дзякую вам за ўвагу. Трэніруйцеся, змагайцеся з дзяржавай, будьце экстрэмістамі і будьце моцнымі ва ўсіх сэнсах. Да пабачэння і да новых сустрэч.